Данесці да ведама вадзіцеляў і пасажыраў, што часцей за ўсё дарожна-транспартныя здарэнні адбываюцца па віне саміх вадзіцеляў, а не ў сілу аб'ектыўных абставін. Асноўная мэта акцыі. Невыкананне хуткасных рэжымаў, спраўнасць аўтатранспарту, уважлівасць на праезнай частцы, невыкарыстанне рамняў бяспекі, размовы па тэлефоне і шмат іншых акалічнасцяў спрыяюць няшчасным выпадкам, часта з трагічным зыходам. Толькі з пачатку года супрацоўнікі ДАІ ўжо вынеслі больш за 20 тысяч адміністрацыйных пакаранняў у адносінах да вадзіцеляў транспартных сродкаў за розныя дробныя, на першы погляд, парушэнні правілаў дарожнага руху. Произошло 55 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 11 человек погибли и 74 человека получили травмы различной степени тяжести. В 14 дорожно-транспортных происшествий травмированы дети, пассажиры, которые перевозились с нарушением правил дорожного движения. Часцей выконваюць. Большасць удзельнікаў дарожнага руху, якіх спынілі супрацоўнікі дарожнай міліцыі падчас правядзення прафілактычнай акцыі, строга выконвалі правілы дарожнага руху. Хаця былі і тыя, хто па нейкай прычыне не рабіў гэта і знаходзіў аргументы ў сваё оправдание. Купили сейчас на рынке им костюм, там они в своем в радостях женских. Вы же знаете, когда женщина что-то себе купила, она очень довольна и может отвлечься просто. Ну, просто отвлеклись. Если мы не будем соблюдать меры безопасности, и стоит угроза для нас. И мы вынуждены просто это соблюдать. Ад супрацоўнікаў міліцыі былі раздадзены памяткі удзельнікам дарожнага руху. Юрый Печур, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».